Гранты гэта не абстрактныя грошы. Гэта сродкі, якія выдзелілі пад канкрэтныя вынікі. А ці заўсёды вынік адпавядае абяцанням? Як на практыцы працуюць гранты незалежных медыа? Што адбываецца з бюджэтамі пасля зацвярджэння праектаў? І ці супадае фінальны прадукт з першапачатковым планам? 2020 год. Беларусь у прачуванні перамен. Дзесяткі тысяч людзей стаяць у чэргах, каб паставіць свой подпіс. Робяць яны гэтае не па загаду, а па зову сэрца, па стану душы. Потым жнівень, пратэсты, затрыманне, Акрэсціна. І ў гэты момант з'яўляецца новы медыяпарадак. Новыя каналы, новыя платформы, новыя абяцанні. Абяцанні зрабіць праўду бачнай. Абяцанні зафіксаваць гісторыю. Абяцанні зрабіць кіно пра тое, што адбываецца. Сярод іх ідэя вялікага серыяла пра Акрэсціна. Праект, які ініцыюе кіраўнік медыяструктуры Маланка Медыа Павел Марыніч. Публічна гаворыцца пра маштабную працу, пра дзесяткі серый, пра фіксацыю гісторыі. Прайшло 4 гады. Сёння я не буду гаварыць пра эмоцыі. Я не буду ацэньваць людзей. Я буду аналізаваць дакументы. Проста адкрою фінансавыя дакументы, якія трапілі ў маё распараджэнне. Гэта не інсайды і не здагадкі, гэта лічбы. І я задам адно простае пытанне: што ў выніку атрымала беларускае грамадства? Перад намі праектны план 2020 года. Агульны бюджэт 448 тысячаў еўра. Што планавалася? 40 серый мастацкага серыяла, 24 дакументальных выпуска, музыкальныя праграмы, інтэрактыўныя квізы, 60 тысячаў еўра на рэкламу, абсталяванне і персанал. Гэта выглядае як маштабны медыяпраект. 40 серый, не пілот, не эксперымент, паўнавартасны серыял. Гэта тое, што было запланавана. Перад вамі фінансавая справаздача па грантавым кантракце Еўразвяза, падрыхтаваная аўдытарскай кампаніяй. Паводле аўдытарскай справаздачы грантавы кантракт 400 тысячаў еўра. Выплачана 320 тысячаў еўра. Гэта 80%. Заяўленыя выдаткі 400 тысяч еўра. Аўдыт не выявіў фінансавых парушэнняў. Фармальна ўсё адпавядае правілам, і гэта важна зафіксаваць. Ну а далей дэталі. У бюджэце было запланавана 40 серый на 53 600 еўра. У фінальнай справаздачы пазначаны адзін пілот на 69 тысячаў еўра. План адзін. Фактычная рэалізацыя іншая. І вось тут узнікае важны драматычны момент. У фінальнай справаздачы паказана, што адзін эпізод каштуе 69 тысячаў еўра. То бок, пілот каштуе даражэй, чым цэлы серыял у 40 серый. Мне падаецца, тут что-то не так. Ці я памыляюся? У фінальнай справаздачы радок пра працу з дыяспарамі зведзены да нуля. Дакументальныя выпускі
павялічыліся, а рэкламны бюджэт зменшыўся. Гэта азначае, што структура праекта змянялася ў працэсе рэалізацыі. Чаму? І ці сапраўды пілот каштаваў 69 тысячаў, а не, напрыклад, 169? Асобна існуе пагадненне з NDI на суму 236 тысячаў даляраў. У дакуменце не пазначана, ці гэта той самы праект, ці іншы. Гэта асобнае фінансаванне, атрыманае ў той жа самы перыяд. Гэта кантэкст. І так, сябры, што мы бачым? Грошы асвоены, аўдыт парушэнняў не выявіў. Але серыял, які планаваўся на 40 серый, спыніўся на адным пілоце. Чаму? Я звярнуўся па каментар да рэжысёра пілотнай серыі Андрэя Курэйшыка. Ён з'яўляецца бокам судовай спрэчкі вакол гэтага праекта. Суд яшчэ не вынес рашэння. Действительно, проект был рассчитан на 40 серий, и так я и готовился работать, но он был остановлен фактически весной 22 года, без объяснения причин, без оплаты мне каких-либо гонораров. Я предполагаю, я не знаю 100%, но думаю, что это было связано с тем, что Маринч попытался получить дополнительно назад НДС, выдав фильм за литовский фильм, и для этого ему надо было просто подменить белорусских авторов на литовских. Это моя такая мысль, о которой я поделился с литовским судом тоже. Повторяю, я не получил ни копейки за сценарий или режиссуру проекта Окрестина. А деньги получил литовский режиссер, который этот фильм не снимал вообще и не писал для него никакого сценария, но который выполнил функцию лица, через который был возвращен НДС, на мой взгляд, абсолютно незаконно, от литовского государства на десятки и десятки тысяч евро, когда этот проект попытались выдать за литовский фильм, а не белорусский. У нас нет никакой финансовой спречки в суде. Маринич пытается через суд забрать все права собственности на проект Окрестина у его автора. В этом суть его иска — отобрать авторские права, не заплатив за это ни копейки вообще. Процесс находится в середине, я не могу комментировать много деталей, просто я категорически отвергаю претензии Маринича на авторские права, на мой сценарий и на мою режиссуру. На мой взгляд, для чего ему нужно отобрать эти авторские права, чтобы навсегда похоронить возможность выяснить всю, на мой взгляд, аферу с возвратом НДС, незаконным возвратом НДС у литовского правительства на этот проект, чтобы никто не мог увидеть, кто реально автор, а кто ЗИЦ председатель, назовем это так. Ну и плюс к этому, конечно, чтобы максимально извратить художественную суть этого проекта и выхолостить, в общем, авторскую идею из него. Ну, я против этого, я это в суде абсолютно искренне и честно сказал. Таксама я звярнуўся па каментар да пана Марыніша.
Ён мне пакуль што не адказаў. Судовая спрэчка закранае не толькі аўтарскія правы. Паводле словаў рэжысёра Курэйчыка, узнімаецца яшчэ адно пытанне падатковае. У Літве існуе механізм вяртання ПДВ для кінапраектаў, калі яны адпавядаюць крытэрыям нацыянальнай вытворчасці. Гэта стандартная практыка ў еўразвязе. Калі праект афармляецца як літоўскі і ў ім задзейнічаны літоўскія аўтары, прадзюсерская структура можа мець права на частковае вяртанне ПДВ. Гэта не парушэнне, гэта законны механізм. Але менавіта вакол гэтага механізму і ўзнік канфлікт. Адзін з бакоў сцвярджае, што статус праекта быў зменены, і што пасля з'яўлення літоўскіх спецыялістаў фільм фактычна памяняў статус. Іншы бок гэтыя абвінавачванні адмаўляе. Суд працягваецца. Я спадзяюся, што вельмі хутка гэтым аргументам ён дасць ацэнку. Але тады ўзнікае яшчэ адно пытанне. Калі праект першапачаткова прэзентаваўся як беларускі, то чаму ў працэсе ён апынуўся ў юрыдычна іншай катэгорыі? Гэтыя дакументы паказваюць, як працуе грантавая мадэль. Праект можа істотна змяніцца ў працэсе. Бюджэт можа быць пераразмеркаваны. Фармальна правілы могуць быць выкананыя. Аўдыт можа не выявіць ніякіх парушэнняў. Але пытанне застаецца адкрытым. Ці адпавядае вынік першапачатковым абяцанням? 40 серый, 1 пілот. Калі у прадстаўнікоў праекта ёсць пазіцыя, я гатовы яе апублічыць, таму што гэта ж не пра эмоцыі. Гэта проста лічбы і адказнасць перад грамадствам.